Усім прывітанне, вы слухаеце падкаст 42 на дваіх. Пры мікрафоне Дэні. І сёння, як і абяцаў, у мяне вельмі цікавы госць. Мой сённяшні суразмоўца — гэта Яўген Дудкін, гісторык, малады гісторык, што вельмі важна сказаць, таму што ўсіх гісторыкаў, якіх я сустракаў па сваім жыцці, яны нейкія ўжо былі такія, нафталінавыя, як кажуць, бо ў іх было вельмі шмат розных поглядаў на тое, што адбывалася ўжо складзенае. А Яўген з такога пакалення прагрэсовых навукоўцаў, з якім будзе сёння вельмі цікава паразмаўляць. Вітаю цябе, Яўген. Прывітай меня. Як твае справы? Як увогуле, як ідзе час? Як ты адчуваеш сябе ў ім зараз? Досыць нармалёва, я бы сказаў, чаму нармалёва, таму што ёсць магчымасці, так, і гэтыя магчымасці даюцца ў адказ на гэтыя выклікі часу, то бок выклікі ёсць, да? Я жыву за мяжой, бачу, што можна асягнуць, так, і гэта дазваляе рушыць з месца, ісці і шмат чаму вучыцца, шмат чаго рабіць, і гэта самаразвіццё на карысць сабе і іншым. Мне вось заўжды цікавіла такая вось рэч, напрыклад, розныя псіхолагі, розныя людзі, якія ўмеюць клупацца ў сваіх і чужых мазгах, у чужых галовах, яны нібыта ведаюць, ведаеш, як правільна жыць. І вось гісторыкі, калі паглядзець таксама так даволі агульна, яны таксама жывуць у свеце і як бы крыху па-іншаму усведамляюць тое, што адбываецца навокал. Яны гэта ўсведамляюць праз аналіз былых падзеяў, праз то, што адбываецца зараз, і нібыта такім чынам гісторыкі маюць нейкую такую, ведаеш, супермоц, нешта прадбачыць ці да нечага проста мець іншае нейкае стаўленне, больш спакойнае, не рабіць нервы сабе дзе-небудзь. Як увогуле вось табе на бытавым узроўні тое, што ты гісторык, як яно табе дапамагае? Яно мне вельмі дапамагае. Мне, так, прыклад, дапамагае вельмі ў камунікацыі ў Польшчы. Паколькі я вырас у Гродна, то я вельмі добра разумею гарадзенцаў, дзе шмат не толькі беларусаў, але і палякаў этнічных. І ведаючы вось эту спадчыну, такую поліканфесіянальную, поліэтнічную, да, поліэтнічнай гісторыі, узаемаадносін паміж палякамі, беларусамі і літоўцамі, то гэта дазваляе вось гэтым багаццем, якое ёсць таксама тут у Польшчы, далучыцца да яго, так, і мець добрыя адносіны і з палякамі, і з прадстаўнікамі іншых культур. Вось такі адзін з жыццёвых прыкладаў. Глядзі, і гэта вельмі цікава. Вось ты якраз закрануў тэму, да якой я пакрысе падбіраюся, бо калі людзі даволі добра ведаюць гісторыю з таго, што было калісьці, і ведаюць гэтую гісторыю з розных бакоў, таму што, канешне, для розных аб'ектаў розныя падзеі адчуваюцца і усведамляюцца па-іншаму, то у іх і як бы жыццё цяперашняе, яно складаецца крыху па-іншаму. Яны не так падуладныя прапагандзе, яны больш думаюць, больш спакойна ставяцца да нейкіх рэчаў, якія адбываюцца зараз, таму што вось гэты момант, нават той момант, калі мы з табой пішам гэты падкаст, гэта настолькі мізэрнае нейкае імгненне ў сусвеце. І як ты думаеш, як вось чуеш, наколькі
большую ці можа быць меншую прастору трэба займаць гісторыяй, вывучэнню гісторыі у сучасным грамадстве. Ну, нават не кажучы там пра польскае ці беларускае, увогуле, калі так вось абагульняць. Наколькі важна звычайнаму чалавеку, які там, не ведаю, круціць шавуху, ці там мые машыны, ці робіць ремонты, наколькі яму важна ведаць гісторыю таго месца, дзе ён вырас, ці таго месца, адкуль яго продкі. Як гэта вось у цябе ў галаве укладваецца? Я лічу, што гісторыя дапамагае адказаць, як і філасофія, вось на гэта 3 онталагічных пытання. Хто я такі? Што такое быццё, якія адносіны паміж мной і быццём? Вось самае першае пытанне, хто я такі? Так, то бок я ёсць беларус, так? І калі чалавек глядзіць на мінулае сваёй сям'і, сваіх продкаў, так, ён адказвае на пытанне, хто я такі, так, яго каштоўнасці, чым жылі яго продкі, як яны жылі. Па-другое, быццё, так, то бок увогуле, як устроена гэта жыццё, як оно выбудавана, так, як будаваць адносіны з іншымі людзьмі. І трэцяе, вось, адносіны, так, гэта таксама, як будаваць адносіны з прадстаўнікамі іншых культур, іншых народаў, іншых канфесій. У мяне гэтыя пытанні паўсталі, калі мае бацькі у сярэдзіне 90-х мяне, народжанага ў Магілёве, вывезлі, да? Трошкі смешна гучыць, вывезлі ў Гродно, і мы пераехалі, і адразу паўсталі пытанні. Вау, а тут шмат жыве палякаў, католікаў, а як мы будзем з імі мець кантакты, так? А ці буду я вучыць польскую мову, а ці паедзем мы з Гродна ў Польшчу, так, ці ў Літву, бо там 30 кіламетраў, вельмі блізка. То бок, уявіце сабе сітуацыю, калі ў мяне дзіцяці ўзнікалі такія пытанні ў 5-6 год, значыць, гэта пытанне мусіць таксама ўзнікаць у іншых людзей, якія дарослыя, якія глядзяць тэлевізор, да, хочуць адпачыць ісці. Я думаю, што гісторыя, яна менавіта мусіць прысутнічаць у жыцці кожнага чалавека, але адказваць на тыя пытанні, ось як я назваў, да, хто я такі, да, як што такое быццё, то бок, як уладкавана жыццё, да, і як будаваць адносіны з другімі людзьмі. Каб чалавек мог адчуваць уласную годнасць. Вот тое, што сёння я бачу, беларусы у большасці сваёй не цікавіліся гісторыяй, бо быў такі наратыў, што заўжды былі паражэнні, калі жаўнеры, то былі то такі партызаны, якія хаваліся. То бок, вось гэты кампанент рыцарства, адвагі часта перадаваўся іншым. То бок, ці гэта польская шляхта, ці гэта рускае дваранства. І такім чынам беларусам адводзілася роля такіх звычайных сялян, якія ціхенька сядзелі, а калі што, пры неабходнасці хаваліся ці ў балоце, ці ў лесе. І вот тут, мне здаецца, гісторыя мусіць нам дапамагчы, што і тая шляхта, хоць і лічыла сябе палітычным людам польскім, але караней мела адсюль. Ці калі хтосьці стаў рускім дваранінам, так, жыў на ўсходзе, але караней меў адсюль. Прызнаць, што яны зрабілі свой выбар уласны, але пры гэтым, да, вось такія былі ў нас людзі, якія ў нас нарадзіліся. Нават татары, якія тут аселі, жывуць ужо стагоддзямі. Нашы татары. Мне чамусьці вельмі падабаецца такое параўнанне, што вось веданне гісторыі можна параўнаць, нібыта, вось ведаеш, як у смартфоне ёсць прашыўка аператыўная, не аператыўная, а аперацыйная сістэма, якая уплывае на функцыі тэлефона, на функцыі смартфона. І вось якраз валоданне сваёй гісторыі, а калі яшчэ ты валодаеш гісторыяй яшчэ іншых дзяржаваў, якія там побач з табой, ці неважна, то гэта робіць тваю ўласную прашыўку значна багацейшую, бо калі ты ведаеш свае традыцыі, калі ты ведаеш іншыя, чужыя, ты можаш уплываць і рабіць такія, ну, быць вельмі такім чалавекам шматфункцыянальным, які добра можа жыць у розных грамадствах і дзяржавах.
Да, але я скажу так, гэта прашылка будзе працаваць тады, калі чалавек зразумее, што гэта яго прашылка. І гэта прашылка яму патрэбна, калі ён будзе адчуваць як вопратку на сваім целе. Ведаеш, ёсць такія вопраткі, ну, правильно, калі ты ходзіш там штосьці шукаеш сабе, да, і ты разумееш, што гэта тваё. Вось ты бы хадзіў бы проста. Мне здаецца, што гісторыя мусіць паказаць, што гэта тваё. Паглядзі, як яно у дзяцінстве было твоё, як твае бацькі спяваюць там народныя песні, да, ці там якія традыцыі ёсць, элементы. І чалавек адчувае гэта сваё. Тады гэта арганічнае. А ёсць шмат чаго штучнага, якое народ проста не прымае. І як з той прашылкай заўжды будуць праблемы ў гэтым тэлефоне. Таму мне здаецца, што каб не навязваць, гэта ж ёсць людзі розных інтарэсаў, розных прафесій. Я лічу, што не трэба ўсім упіхваць у галаву ці прымусіць усіх цікавіцца нейкай гістарычнай энцыклапедыяй ці нейкімі малюнкамі. Кожны мусіць узяць вось тую вопратку, якая папросту арганічна для яго, каму цікавая, дзе няма супярэчнасці з яго асабістым я. Але пры гэтым, бачучы, вось мы калі адзін аднаго бачым вопратцы, нават у цябе свой густ, у мяне свой, але мы будзем говорить: вау, класна у тебя вышыванка, у тебя такі рэгіён, а у меня вось такі. Але ж мы ведаем, што мы адзін аднаго, што мы беларусы. І пры гэтым у кожнага можа быць свой стыль гэтай вышыванкі, правда? Ты ж не навязываеш мне сваю, а я табе сваю. Мы ж не дыскутуем, каго лепшы, але мы ведаем, што кожнаму пасуе свая. І пры гэтым кожны адчувае ўласную годнасць за мінулае сваёй сям'і, свайго рода і народа, у канцы канцоў народа, то бок я і ты, бачучы, што мы ходзім у вышыванках, няхай нават рознага крою і шыцця. Вось я неяк так бачу гэта. Мне падаецца, што, канешне, з аднаго боку можна падумаць, што нехта неразумны зараз руліць усёй адукацыяй гістарычнай, але з іншага боку, вось тое, што я бачу, я выкажу проста сваё стаўленне да гэтага працэсу, што нібыта наўмысна робяць беларускую гістарычную, ну, прынамсі, школьную адукацыю ці нават дашкольную адукацыю нейкую падобную на нейкія казачкі, на нейкія потым на нейкім этапе яшчэ нейкіх партызан яшчэ ўводзяць. Карацей, я сам па сабе памятаю, які проста балаган у галаве пасля гадоў беларускай адукацыі, беларускай школы, беларускіх садкоў, і нават ва ўніверсітэце не склалася ўвогуле сістэма, што і як, за чым і чаму і навошта адбывалася. І мне падаецца, што вось гэта робіцца, ну, можа і стыхійна, але мне падаецца, што ўсё ж такі наўмысна, каб не сфармавалася вось тая прашыўка у пэўнай ступені, каб не адбывалася будова сучаснага беларускага чалавека вось з гэтай прашыўкай. Як ты думаеш сам, якія асноўныя праблемы ў беларускай адукацыі гістарычнай на самых розных узроўнях? Ад дашкольнага, бо дзетак пачынаюць вучыць яшчэ ў садку, у школьнай, ды і ва універсітэцкай і постуніверсітэцкай на такіх узроўнях. Ну, вось, все, што штучнае, ненатуральнае, яно не прыжываецца. Таму што людзям гэта не падабаецца. І людзі любяць тое, што сапраўды бліжэй да душы, што мае праўду. Напрыклад, магу прывесці. Я вырас у рускамоўнай сям'і, так? І я за тое, каб за руская мова прыходзіла ў беларускай сям'і натуральна, так? Адпаведная гісторыя. І калі бацькі не гавораць у сям'і па-беларуску, то дзіцяці гэта пакутуе. Я, шчыра кажучы, вяртаўся дзечага садка ў 90-х пачатку, і мне было цяжка. Пакуль, будучы дарослым, ужо не чытаў тыя кніжкі беларускамоўныя, якія мне падабаюцца. І там у студэнцкія гады меў гурток аднагрупнікаў, з якімі гаварыў па-беларуску. Дык вось, тое самае я лічу, што і з выкладання нашай гісторыі. Фактычна сёння няма
нейкая нацыянальная ідэя, якую бы сфарміравалася у сённяшняй Беларусі, да, пры сённяшняй уладзе, пры гэтым рэжыме. Але з другого боку, трэба паглядзець, што былі спробы заўжды раскрыць гэтую гісторыю праўдзіву. Ведаеш, это як вада, яна мусіла прасачыцца. Штосьці атрымлівалася. Нават я на размеркаванні рабіў усё магчымае, каб у рускамоўнай школе была дошка, значыць, класная, дзе там па-беларуску прозвішча, арнамент. Я нават павесіў 2014 года фотаздымак Александра Лукашэнкі з цытатай «Мы не рускія, не пра польскія, мы пра беларускія», каб абаснаваць, што гэтая беларускасць з арнаментам мае права быць у рускамоўнай школе. То бок, такіх, як я і шмат людзей. Але праблема ў тым, што сёння гэтым людзям цяжка, таму што ёсць кантроль і страх, які падмацоўваецца не толькі учынкамі сілавікоў, але таксама учынкамі простых людзей, якія гатовы напісаць заяву як у 37-м. І такім чынам мы пападаем у сітуацыю, калі людзі знаходзяцца ў залежнасці ад іншых простых сваіх знаёмых, які проста ненарокам могуць іх адправіць у месцы, якія не такія далёкія. Гэта трагічна, вось. Таму атрымліваецца, што ёсць прапаганда, і людзі мусяць яго слухаць. Дзецям хочацца быць часткай чагосьці вялікага, вечнага, а ўж не атрымліваецца, бо яно штучнае, яно ненатуральнае. Ці дзеці знаходзяць якраз такі вось гэтую сваю прагу, яны ўталяюць у расійскай прапагандзе, у тым наратыве, які ёсць. Яны лічаць сябе там, бегаючы з мячыкам дзе-небудзь у Берасці, яны лічаць сябе там ужо рускімі, бо як там, усе ж рускія, ну і мы рускія, ну да, мы вось тут у Беларусі, але мы рускія, таму што вось, глядзіце, мы ж па-руску размаўляем, мы глядзім рускія каналы. Да, і вось паглядзі, калі няма нейкай велічнай, падкрэслю, велічнай беларускай гісторыі, то гэтыя дзеці шукаюць гэтую велічную гісторыю ў іншых. Напрыклад, мне з дзяцінства вельмі падабалася гісторыя брытанскай імперыі. Так, я мала каму казаў, гэта асабліва публічна, але мне заўжды было цікава, так, чаму Англія такая стала велічнай краінай, так, ператварылася ў брытанскую імперыю. Культура, так, джентльмены, дамы, там, парламент, так. Ёсць як бы свае ідэалы, так, але давайте паглядзім, што робіць Расія, да, яна мае ідэалы расійскай імперыі, таксама белагвардзейцы, так, цар, да, фільмы паглядзім, вось гэты адмірал, напрыклад, дзе паказваецца вось гэтыя слівкі грамадства, так называемыя, так. Паглядзім на іншы край, напрыклад, частку Беларусі, да, шмату захапляецца менавіта гісторыяй, можа быць, і Польшчы, так, бо яны этнічныя палякі, і гэта лагічна, так. Таму сёння, я, дарэчы, ніколі раней не мог зразумець, чаму Вялікае княства Літоўскае называецца літоўска-рускае жамойскае, ідзе слова беларускае, бо наша мова все-таки пісалася у падручніку нібыта старабеларуская, так? І я у дзіця мне заўжды задавалася пытанне, а чаму наша дзяржава не называлася беларускім княствам, так? І чаму яно просто прапала, знікла? Таму так, ты маеш рацыю. Нашы дзеці шукаюць іншую веліч у гісторыі іншых краін, якая можа гэту веліч забяспечыць хаця б на нейкім высокім узроўні праз кінематограф, напрыклад. Цікава, што я таксама магу сказаць пра сябе, што у мяне, напрыклад, няма запыту на нейкі, ведаеш, такі вау-фактар наконт беларускай гісторыі. Я ведаю шматлікія вельмі знакамітыя старонкі гэтай гісторыі, дзе сапраўды беларусы і продкі цяперашніх беларусаў займалі і былі вельмі паспяховымі людзьмі, якія зрабілі вельмі шмат для агульначалавечай гісторыі. Але вось я пра сябе не магу так сказаць, што вось мне хочацца нейкую такую гісторыю. Я хачу проста ведаць, што ёсць такая Беларусь, яна асобная ад літоўцаў, ад палякаў, ад украінцаў.
ад рускіх, канешне, мы там усе павязаныя калісьці там даўно. Мне падаецца, што вось гэтую велічнасць і вось гэтую павязанасць з мінулым вельмі лёгка выкарыстоўваць якраз у прапагандзе, казаць, што вось там насамрэч мы адзін народ, мы там усё, а вось толькі зараз у гэты час мы тут разбегліся і вось трэба ўсім зноў збірацца. І збірацца для чаго, для каго, навошта, мне незразумела. І ўсё ж такі, кажучы пра адукацыю, як табе падаецца, калі трэба пачынаць казаць, не хочется казаць, падказваць табе дзецям, але ўсё ж такі, калі б трэба пачынаць размаўляць пра гісторыю сур'ёзна, што гэта не нейкія казачкі, не нейкія там князькі хадзілі, там ваявалі між сабой, а што гэта, ну, насамрэч, вось Еўфрасіня Полацкая, гэта наша асветніца, наша вялікая асоба ў гісторыі, яна азначае вось гэта і гэта. Калі варта пра гэта казаць і, можа быць, якім чынам? Ну, у методыцы выкладання ёсць розныя, так сказаць, формы урока, так. І метады выкарыстоўваюцца, там, гульня, напрыклад. І для дзяцей, якія малодшы клас, гэта лепш усё гульня. Пакуль гэта малодшыя класы, гэта, канешне, гульня. Каб гэта быў такі пазітыўны вобраз. А потым ужо, калі гэта класы, якія пачынаюцца там 5-6 і далей, гэта трэба, канешне, паволі падкрэсліваю. Трэба ўводзіць такія больш складаныя элементы, калі дзеці разважаюць. Так, што такое добро, што такое зло, да? І вось менавіта над учынкамі гэтай асобы, той самай Рагнеты, наколькі важна было ёй тады адмовіцца ад шлюба, які прапаноўвалі, да? То бок, што чалавек мае пагоднасць, што она сама выбірае, ці выходзіць замуж, ці не. Гэта вельмі актуальна. Вось вам правы жанчын, правда? Так. Па-другое, самарэалізацыя гэтай жанчыны, да, якая не толькі выбрала пайсці ў манастыр, да, як свой шлях жыцця, але яна яшчэ займалася тым, што перапісвала кнігі. І яна засновала гэты манастыры для адукацыі хлопчыкаў, дзяўчынак, так? То бок пытанне паўстае, якую мэту ставіла, навошта? Вось я думаю, што, да, канешне, пытанне на пачатку у дзяцей будуць быць больш простыя, але я ўпэўнены, што з узростам чалавека, да, і пытанні больш ускладняюцца. Вось. В старэйшых класах гэта мусіць быць больш такія пытанні сур'ёзныя, філасофскія, каб яшчэ яно гэта пытанне гучала як праблемнае. Ну, напрыклад, я вельмі любіў дзецям задаваць пытанне, хто быў першым кіраўніком незалежнай Беларусі. І маляваў дату незалежнасці, да, а потым маляваў дату, як яны казалі, там аднаго з кандыдатаў, да, так скажем, на гэты адказ, з даты 1994 год, і ўзнікала праблемнае пытанне. Дык што ж адбывалася ў гэта 3 гады, да? Такі вось правакатар, я быў настаўнік-правакатар. Вось, ці пагоні, напрыклад, даваў заданне намаляваць у тэстах на 5 ўзровень, як герб свойку княства літоўскага, так. Вось. Таму так, я вось бачу, што тут пытанні мусяць быць больш ускладняючыся, да, зыходзячы з узросту дзіцяці. Таму што часта пытанні вельмі складаныя для дзетак у 5 класе, 6. Просто складаныя. Можа быць прасцей, каб яны проста навучыліся разважаць. А з гэтым вялікая праблема ў дзяцей у школе. Яны баяцца адказваць і баяцца выказаць сваё прыватнае меркаванне. Яны баяцца, што зробяць памылку, і за гэта іх хтосьці будзе ругаць, і гэта страх. Вось я заўважыў у дзяцей гэты страх. Што вось такая нейкая неразбярыха, насамрэч, прынамсі ў школьнай адукацыі існуе з-за таго, што самі дарослыя
не вырашылі канчаткова ўсё ж такі як ставіцца да падзей вось, напрыклад, стагадовай даўніны. Ну, напрыклад, з аднаго боку, вось у нас ёсць даволі шмат людзей, якія ганарацца тым, што была раней расійская імперыя на нашай тэрыторыі, на тэрыторыі Беларусі. І што вось мы такія спадкаемцы таго часу, што ў нас з таго часу шмат чаго засталося, вось нашыя, там, не ведаю, там, нейкія дварцы, маёнткі, там, розных там пісьменнікаў, нейкіх дваран, вось гэта ўсё. Потым у нас ёсць людзі, якія вельмі ганарацца савецкім мінулым, і вось яны пра гэта ўсё кажуць. Ёсць людзі яшчэ, вялікая трэцяя група, якая адначасова і савецкая, і імперская. Яны адначасова, як там, паважаюць і Ільіча, і Нікалая II. У маёй галаве гэта ўсё не ўкладваецца, таму што ты не можаш быць адначасова за Савецкі Саюз і тапіць за традыцыі Нікалая II, таму што пры Савецкім Саюзе Нікалая II расстралялі. І гэта проста несумяшчальныя рэчы. Але звярні ўвагу, што тыя людзі, якія выступаюць за традыцыі і Мікалая II, і за Леніна, для іх самае важнейшае гэта ўвогуле сама імперыя. І Ленін з'яўляецца той асобай, якая імперію захавала, але толькі, вось згадаю прыклад твой з праграмы, прошыўкай на мабільным. Просто гэта імперыя 2.0. Так. Расійская імперія 2.0. Просто она змяніла характар эканомікі та і грамадскага будавання. Версію, так, перамалявала вокладку. Да, я так на гэта гляджу. Сапраўды, адзінае, што мы перажываем, мы беларусы зараз перажываем, я так бачу, такі, можа, падлеткавы ўзрост у чымсьці, ці, можа быць, узрост уже які 18, але мы яшчэ не прызнаёмся сабе, што вось гэта крыўда, то, што мы былі непаўнагадовымі, зусім нядаўна, можа, 17-16 год, мы не можам сабе прызнаць, што хопіць ужо камусьці даказваць, што мы самастойныя. Мы ўжо самастойны, мы народ, у нас у сваёй гісторыі. Хопіць суседзям даказваць, што такі перыяды перажылі іншыя народы ў міжваенны час. Яны даказвалі, будавалі монаэтнічную дзяржаву. Сёння гэта дзяржаву ўжо не будуюць монаэтнічную. Всё. А мы гэты перыяд не прайшлі, але з другого боку мы адстаем ад іх, мы бачым, як яны добра жывуць. І вось тут я ўпэўнены, калі мы перастанем даказваць камусьці, але проста самі для сябе прымем, што ў нас такая гісторыя ёсць, у нас ёсць такія героі нацыянальныя, не будзем дзяліць Касцюшку, Міцкевіча, Чычота, Адам Ігната Дамейку з іншымі. Просто трэба прызнаць, яны пісалі ў гэтых мовах, яны гаварылі, бо такая была культура, яны паўплывалі на гэтыя дзяржавы. Але яны нарадзіліся ў нас, яны чуліся нашымі ліцвінамі. Такая, і проста прызнаю факт. Таму я лічу, што нават тыя, хто былі з Расіі, за савецкі час, я магу толькі прывесці факт, што ў Кракаве, я бачыў нядаўна на Ютубе такое відэа, што апавядалася, што ў Кракаве нібыта выдаецца такая вада мінеральная, з партрэтам аднаго з імператараў аўстрыйскай імперыі, Йосіфам II. За тое, што он зрабіў. Захаваў шмат там правоў для палякаў. Так прабачце мяне. Не будзем гераізіраваць, але ў які спосаб можна захаваць усадьбы, праўда, як музей. Але пытанне зноў-такі, а што будуе нацыянальную гісторыю, які герой уваходзіць у гэты пантэон. І тут, канешне, не ўсе ўводуць. Тым ліку не ўводуць тыя, хто быў прыхільнікам той ці іншай дзяржаўнасці, я кажу, суседзяў агрэсараў, хаця яны шмат чаго маглі зрабіць эканамічнага, адукацыйнага, дабрачыннага, але вось у пантэон нацыянальных герояў, што зробіш? Гэта ўжо ўсё.
калі вярнуцца да школы, мяне вельмі раздражняла, калі я ўжо мог неяк рэфлексіраваць на гэтую тэму, як нас вучылі, чаму нас вучылі. Мяне вельмі раздражняла тое, што працэс увогуле вывучэння гісторыі, ён быў вельмі нелінейны. Ну, то бок, у 5 класе мы пачынаем вучыць беларускую гісторыю Беларусі. Яна ў нас называлася тады, гэты прадмет, «Мая радзіма Беларусь». І у 5 жа класе пачынаем вучыць сусветную гісторыю. І дзесьці на сярэдзіне 5 класа, ці можа ў канцы, вельмі рабіўся нейкі рассінхрон. Ну, то бок, мне падаецца, сусветная гісторыя шла значна хутчэй, чым гісторыя Беларусі, і ў пэўны час, там, у 6 ці 7 класе мы там яшчэ вывучалі там, як там, дагістарычныя часы беларускія, а сусветная ўжо там была значна далей, там ужо там дзесьці вывучала французскую рэвалюцыю. І вось гэты працэс, ён мяне вельмі раздражняў, таму што адбывалася нібыта мы такія тармаза ў беларусы, у нас яшчэ дагістарычная эпоха, а ўвесь свет ён значна хутчэйшы за нас. Можа быць, ты звязаны з тым, што ёсць на пачатку ў 4 класе гэты курс «Моя радзіма Беларусь». 5 вось пачынаецца зноў-такі дзеці зноў-такі акуноўваюцца на пачатак гэтай гісторыі, да, і адсутнічае асобны курс па Беларусі. І калі ўжо ён з'яўляецца ў класе 6, то мы бачым, што свет прайшоў стварэнне розных імперый, а ў нас яшчэ ходзяць людзі, значыць, без дзяржавы, без княстваў, так, на такім нізкім узроўні развіцця сацыяльна-эканамічных адносін, скажам так. Я думаў наконт гэтага, можа быць, мала гэтаму надаюць увагі настаўнікі. То такі быў час, што прырода уплывала на нас, і людзі не так засялялі нашу тэрыторыю. То проста натуральны мае характар. У нас было халадней, у нас былі больш суровыя умовы, а вось там паліць цёпленька, нам больш жывёл бегае, больш можна мяса гэтага здабыць, так, фрукты, не трэба думаць пра зіму, так, пра змены, так, надвор'я, ураджайкі можна некалькі на год, праўда? І таму вось гэта логіка мусіць прысутнічаць. Але што можна сказаць, калі, вось можам прывесці прыклад, калі рымляне заваёвалі Брытанію, так, што там можна было для Брытаніі вывесці, для Рыма старажытнай вывесці з гэтай Брытаніі? Ну, што там, золата ёсць? Ці, можа, там ёсць людзі, якія ўмеюць будаваць ірыгацыйныя сістэмы для Ніла, напрыклад, так? Ну, не, няма гэтага. Вось, таму фактычна там толькі сыравіна звычайная. У тых умовах, праўда? Та вось, мне здаецца, гэту логіку трэба выбудоўваць. А вось гэтай логікі не выбудоўваюць, узнікае пытанне, а чаму дзецям не выбудоўваюць логіку? Я памятаю, нешта тут ёсць, нейкі сабака зарыты, каб дзеці папросту запаміналі даты і адказвалі завучаныя, завучанымі сказамі, але не разважалі. Это ўсё то, што засталося ў савецкіх падручніках. І цікава, што атрымоўваецца, што, ну, насамрэч, табе, каб атрымаць добрую адзнаку па гісторыі, табе не трэба увогуле ў гісторыі разбірацца, ну, як бы. Ты можаш проста ведаць асноўныя даты, нейкія прозвішчы, зазубрыць гэтых князёў, там, Вялікага княства літоўскага. Я вось памятаю, калі я рыхтаваўся да іспытаў, я думаю, халера, ну вось навошта мне ведаць гэтыя ўсе іх гады праўлення, калі я магу проста паглядзець, калі мне нешта спатрэбіцца, я магу паглядзець у свой там сшытак ці там у свой падручнік, у нейкі матэрыял. Ну, то бок, я магу там па гадах не ведаць, але ведаць прыкладна, у які
у які перыяд гэта Перыяд. было. Так, і гэта я задаваў пытанне сваім настаўнікам, казаў, вось наколькі вам гэта у жыцці прыдаецца, наколькі гэта карысная інфармацыя ўвогуле. Бо мне было б, напрыклад, цікава больш пачуць пра іх жыццё прыватнае, якія яны былі, што за людзі былі. Пра гэта нам нічога не распавядалі. І вось я думаю, што якраз са школы ці вось ужо з сярэдняй школы ідзе такое крыху такое стаўленне нават не крыху, ведаеш, сапраўды да гісторыі у школах ставяцца нібы гэта, не ведаю, настолькі другасная ці там нейкая трэцяя дысцыпліна, якая як бы ні на што нібыта, ведаеш, вось дзе-небудзь побач з фізрой, так, то бок гісторыя гэта нават геаграфія типа лепш, бо ты можаш пайсці працаваць лагістам там ці там нейкім айцішнікам, вось, бо ты можаш ведаць там ці аграномам, а гісторыя нешта вось такое. Як ты думаеш, што можна зрабіць, каб змяніць стаўленне да гісторыі, прынамсі ў школе? Спачатку мусіць быць свабода думкі, выказвання думкі. А вось гэта вялікая праблема. Чаму? Таму што калі адсутнічае свабода выказвання думкі, тады адсутнічае канкурэнцыя. І мы паглядзім сёння, што адбываецца ў гістарычнай навуцы, так, у Беларусі. Гэтай канкурэнцыі няма. Всё, яна загнана ў межы, так? Няма канкурэнцыі, значыць, няма пошуку нейкіх альтэрнатыўных варыянтаў, увогуле тых варыянтаў, якія камусьці не спадабаюцца, за якія гэтыя варыянты трэба змагацца, да? Дзесьці выказваць сваім апанентам непрыемныя, упершыню выказаныя думкі, да? Прабачце за тавтологію, выказваць думкі. Але гэта правда. Вось я зараз думаю, так, над тым, што када пішу вось працу, ёсць шмат рэчаў, якія не впісваюцца з маіх вынікаў, высноваў не впісваюцца ў беларускую нацыянальную гістарыяграфію. Я разумею, што трэба знайсці мужнасць назваць рэчы сваімі імёнамі, нават калі гэта не толькі не падабаецца там у сённяшняй беларускай гістарыяграфіі Беларусі, але тым нават гісторыкам, які знаходзяцца на эміграцыі. Вось знайсці мужнасць, каб потым не абвінавацілі цябе, малады выкладчык, навуковец спрабуе там пад кагосьці падстроіцца. А што калі гэта сапраўды мае высновы, якія пацвярджаюцца пэўнымі фактамі і аргументамі? Вось я лічу, што мы дзесьці спрабуем не шукаць часта праўду, а вось нейка завучыць, прасцей часта выбраць нейкую сістэму, як ты сказаў, да, завучаную, дзе няма канкурэнцыі, фармат, і тады, значыць, усе пытанні вырашаны. А што тычыцца адукацыі універсітэцкай? Вось, канешне, можна нават не казаць пра выкладанне гісторыі для гісторыкаў, гэта ўсё ж такі, як там, гэта прафесія, гэта і гістарычна, і там можна, калі хочаш атрымаць гістарычную адукацыю, калі ты вось прыкладзеш усе намаганні, то ў цябе атрымаецца. Але вось тое, што гісторыя для іншых спецыяльнасцяў, яна сканчваецца на першым курсе, на першым семестры вельмі часта, так? Там нейкі залік здаюць ці нейкая, потым, наколькі я ведаю, ёсць яшчэ нейкі спецкурс датычны Вялікай Айчыннай вайны. Вось. І ўсё. І атрымоўваецца, што дарослы чалавек выстрэльвае ў дарослае жыццё з ведамі школьнага ўзроўню, то бок ніякага. Ну добра, давай так працяжаем. Давай паспрабуем адысці ад, як кажуць, праціўнага, правда? Так. То есть ты аргументы, якія нас закідваюць, набольш там маладому чалавеку, які займаецца, напрыклад, медыцынай, так, ці там інфарматыкай, навошта яму курс Вялікай Айчыннай вайны, так, і там акрамя курса гісторыі Беларусі яшчэ там іншыя курсы па гісторыі. Вось проста паспрабуем услышаць гэтых людзей, так?
прынцыпе, гэтыя людзі, канешне, выбралі свой накірунак. Яны не хочуць быць спецыялістамі, да? Зразумела, што гісторыя для іх таксама імі ўспрымаецца той, якую яны бачылі выкладання у сярэдняй школе, то бок завучвання чагосьці. І тут, мне здаецца, у гэтым вялікая бяда. Фармат выкладання вось гэтага, каб дзеці завучвалі ў школе, потым завучвалі студэнцы, і ён перайшоў без жывых асоб. То бок, я гляджу, што выкладаюць польскія выкладчыкі, і як яны выкладаюць, там вельмі шмат, кажется, з фарбамі пра асобу. І студэнты разважаюць, яны не баяцца выказваць меркаванне. Яны проста распавядаюць пра тую ці іншую асобу, пра падзею, як яны гэта зразумелі, а не тое, як ім трэба распавесці ў адпаведнасці з ідэалогіяй гэтай дзяржавы і праваджэння. Вось, мне здаецца, што праблема ўсё-такі ў гэтай свабодзе выказання думак. І калі гэтыя, напрыклад, студэнты, да, заканчваюць курс па гісторыі Беларусі, да, курс Вялікай Адчайнай вайны там увогуле не патрэбны, да, бо мы фактычна героізуем выключна толькі гэту вайну. А калі мы сапраўды дапамагаем гэтым дзецям спакойна, студэнтам, без страха апавядаць свае меркаванні, як яны прачыталі сваё бачанне па гісторыі Беларусі у адпаведнасці з тым, што прачыталі, і яны потым у грамадскім жыцці па-за сценамі універсітэта ці дзякуючы тым жа самым гісторыкам, які актыўна, які хочуць прапагандаваць гісторыю, убачыць цікавыя факты у стэндах, газетах, акцыях, все, што робіцца ў Польшчы, то, што я бачу. Сама гісторыя вакол, яна ствараецца простымі маладымі людзьмі і выкладчыкамі, а ствараецца ў цікавай, зразумелай, легко усваяемай, так, мове. Вось, прабачце, так, але мне здаецца, што вось гэта трэба казаць. Легко усваяемасць мусіць быць, каб сярняца гэта клалася вось на хлеб. Часам гэта глеба не падрыхтаваная. Яна адразу адпіхвае, бо она не хоча гэта ўжываць, бо она не ў прыемнай абёрцы, она непрыемным упакаванні складзена гэта гісторыя. Не хочацца раскрываць проста, нават рукі браць, часам ось так. Таму мы стаім перад гэтым выклікам, каб гэта было цікава, так. Цікава вось у сувязі з тым, пра што ты сказаў, наколькі вялікую ролю сучасныя медыа, сучасныя соцсеткі выконваюць, наколькі з аднаго боку ёсць нейкія гістарычныя блогеры, якія нешта там глядаюць, пра нешта кажуць, але гэта можа быць як і карысна, так і вельмі шкодна, бо праз гэта можна шмат рознай лухты і непраўды распаўсюджваць. Як ты лічыш, наколькі вось зараз вялікі ўплыў гэта, бо, я думаю, відавочна, што маладое пакаленне, як іх называюць, альфы, яны ўжо кніжкі не чытаюць, яны ўжо у нешта новае, і каб да іх дахрукацца, трэба нейкія новыя спосабы прыдумляць. Так, все ж такі вось гэты варыянт блогерства, гэта такая спроба зрабіць прыгоду маладога чалавека ў інтэрнэце. Ці ён будзе захвацоны, так, як кажуць палякі, захвацоны. Было цікава, каб ён быў матываваны далей глядзець, гэта эмоцыі пазітыўна атрымліваў, меў перажыванні па той тэме, якую наглядае. Гэта тая форма, якая сёння адпавядае, тэхнічная форма правядзення занятку, скажам, якая адпавядае ў камунікацыі з маладымі людзьмі. Я бачу, ёсць такія каналы, шмат хто спрабуе. Часам, канешне, гэта каротенькія лекцыі, выступы, можа быць, падкасты, але аднаго не хапае. Вось аднаго не хапае, гэта тое, што бачачы магчымасці на эміграцыі паехаць у Грундвальд, вось на гэты фэст
ці, напрыклад, на Млаву, на поўнач Польшчы, дзе ў верасні 39-го на 3 дні нашыя продкі, скажам, і беларусы, і мясцовыя нашы палякі з Наваградскага воеводства 3 дні спынілі наступленне немцаў замест пару гадзін. Так, перашлі ў контрнаступ, і там шмат каго пабілі і вярнуліся назад у акопы. Ці архікатэдра ў Варшаве, дзе была прынята Канстытуцыя 3 мая, ці Вавель, так, каралеўскі палац, дзе былі нашы манархі, не толькі каралі польскія, але і вялікі князі літоўскія. То бок, сёння шмат беларусаў знаходзяцца на эміграцыі, не бачаць, не карыстаюцца, не наведваюць, не ганарацца, што там ёсць месца беларускай гісторыі. Ці тая ж сама Літва ў Вільні. Не толькі Вільні, але і Коўна, дзе былі, напрыклад, дзеячы Беларускай Народнай Рэспублікі. І пакуль нашы беларусы, я так перакананы, пакуль яны не паездзяць, не дакрануцца сваімі рукамі да сцен, там не паходзяць па дарожках, дзе хадзілі нашы вядомыя продкі, не ўзгадаюць, якіх умовах яны жылі страшна, у роспачы часам, але мара іх шмат у чым здзейснілася, напрыклад, у дзеячых Беларускай Народнай Рэспублікі, што будзе незалежная Беларусь. Вось пакуль мы гэта масава, мы беларусы гэта не зробім, не пакатаемся, не паглядзім, не дакранемся, мы колькі б відэаблогаў не глядзелі б, это ўсё будзе, ведаеце, як есці суп без хлеба, прабачце. Не будзе сыта, не будзе сыта. Будзем заўжды хацець яшчэ штосьці з'есці, але не будзе сытасці. Мы будзем хацець яшчэ, але не будзе сытасці. Дзякую, цікава. І напрыканцы хацелася б табе задаць такое, магчыма, крыху правакуючае пытанне, але можаш ты прыгадаць адно ці два, можа, 3 такіх самых недаацэнёных, недапапулярызаваных падзеяў з беларускай гісторыі, якія б, на тваю думку, як гісторыка, варта было б больш паважаць і больш пра іх казаць? Перш за ўсё, гэта 13-гадовая вайна Расіі Рэчы Паспалітай. Гэта проста гісторыя, як народ наш і дзяржава наша, Вялікае княства Літоўская, як птушка Фенікс была. Па-другое, гэта Канстытуцыя 3 мая 1791 года, дзе мы мусім папросту паглядзець, што пры ўсіх неспрыяльных умовах нават там быў пакт, які гарантаваў асобнае міністэрства пасады для прадстаўнікоў Вялікага княства Літоўска і фактычна захоўваў пры фармальнасці, фактычна захоўваў існаванне ВКЛ, маючы Канстытуцыю, як і унітарную дзяржаву. І трэцяе, гэта польска-савецкая вайна 1920 года, скажем, гэту дату, і усе высновы, якія з гэтага выцякалі. То бок, гэта зажым цывілізм сходніх, які фінансаваў вельмі шмат беларускіх школ і газет на тэрыторыі Беларусі. Гэта першыя выбары ў парламент еўрапейскай дзяржавы, то бок Польшчы, дзе беларусы атрымалі 11 дэпутацкіх месцаў, 3 сенатара сенацкіх, і яны ж выбіралі прэзідэнта Польшчы ўжо тады. І гэта, канешне, трагедыя 1939 год, калі беларусы у вялікай колькасці, як жаўнеры войска польскага, баранілі Польшчу ад нацысцкай навалы. Яны ж, гэтыя беларусы, шмат хто, напрыклад, некаторыя мелі нават афіцэрскае званне, былі ўжо, канешне, рэпрэсаваны, вывезены. І ці, напрыклад, нашы мясцовыя палякі, якія аказаліся, і беларусы, якія не былі рабочымі ці беднымі сялянамі, і былі рэпрэсаваны, вывезены ў Расію. Вось гэтую гісторыю трэба паказаць, каб мы асудзілі зло, што нельга будаваць нацыю на помсце, нянавісці да іншых, на класавай ненавісці таксама, а трэба навучыцца шанаваць кожнага чалавека, не зважаючы на нацыянальнасць, на веравызнанне. І ўбачце, у гэтым багацце Беларусі, дзе гэта ўсё складаюць прыгожа клеткі, якія толькі прыгожваюць наш
агульны букет беларускі народ. Дзякуй, вельмі такая узрушаючая твоя прамова напрыканцы. Можа, ты хочаш нешта пажадаць нашым слухачам, не ведаю, нешта наконт нашай гісторыі, бо вельмі класна гучыць і вельмі слушныя рэчы ты кажаш. Дзякуй вялікі. Я бы хачу пажадаць нашым беларусам, якія ў Беларусі, больш катацца па краіне, наведваць найперш усё Крылеўскую гародню, паглядзець на Ваўрскі замак, наведаць таксама, не баяцца, я прашу гарадзенцаў найперш не баяцца наведаць Магілёўшчыну, бачыць той каталіцкі храм, які быў цэнтрам самай невялікай архідыяцэзіі ў свеце, якая прасціралася аж да Владзівастока. А таксама маленькае мястэчка Бялынічы, дзе быў самы найвялікі санктуар Маці Божай у краіне, у Беларусі, так, дзе абраз называўся Беларуска Частахова, гарадкі, да якога гучалі як Літвы Хрыстовая Маці Каралева, што кажа пра спадчыну ВКЛ, так, і значэнне з ВКЛ. І абраз, які прапаў адначасова з крыжовай Фрэсні Полацкай, што дадае нам магчымасць яшчэ раз задумацца аб каштоўнасці гэтай духоўнай спадчыны, што наша ўсходняя Беларусь — гэта рэгіён, які моцна пацярпеў за 20-30 гады, што ён таксама меў такую веліч замкаў, палацаў, ратушы, якія мы, напрыклад, бачым Гродна, так, напрыклад, Каралеўскі палац, замак, каб магілёўцы не баяліся, не цураліся таго, як-то не баяліся, прабач, каб яны шанавалі, узгадывалі, што ў них гэта і было раней, што яны такія самыя гарадзенцы мелі ўсё гэта, і гарадзенцы, каб глядзелі на іх так, што яны з прычыны ранняй савецкай улады ўсё гэта страцілі і дзесьці нават забылі. І прычынай гэтаму ёсць менавіта вось гэта першая хваля савецкай улады. Дзякуй табе, Яўген, за такія класныя словы. А я вам нагадаю, што вы слухалі 42 падкаст. Я вам жадаю адукоўвацца, чытаць гісторыю, не пагаджацца, спрачацца, але шукаць праўду, якая, канешне ж, ёсць. Пры мікрафоне быў Дэні. Да новых сустрэч.